оставляйте женщину одну, чтоб на нее не возводить вину. За смех ее и за беспечный вид, что прикрывает горечь всех обид, за то, что в жизни нелегко одной, за то, что жизнь проходит стороной, за то, что вы в заботах и делах, за то, что тени прячутся в углах. Не оставляйте женщину одну, свободную, но все-таки в плену. В плену чужих настороженных глаз, что так ее преследуют подчас. Как не забыть наказ издалека, когда ей кружит голову слегка из уст чужих высокие слова, дрожь рук чужих, являющих права. Sveiki, draugai! Su jumis Marianna. Aš esu iš Baltarusijos, iš Minsko. Jau 4 metus gyvenu Vilniuje. Man patinka gyventi Vilniuje, bet aš labai pasiilgstu savo šalies Minsko. Mielos moterys, sveikiname su moters diena, kovo 8. Linkiu sveikatos, sėkmės ir geros vasariškos nuotaikos. Dabar kalbėsiu белорусішкай. Привітання, сябры! З вами Маріанна. Я знаходжуся зараз у такім скверику у Вільнюсі. І позаді мяне ви можете бачити помнік 2 жанчынам. Наколькі я ведаю, гэта 2 сестры, і калі я не памыляюся, 2 пісьменніцы. Такія знакамітыя літоўскія сястры-пісьменніцы. Ім усталяваны такі помнік. Яны сядзяць как бы адна супраць адной. Я спецыяльна абрала гэтае месца сёння для гэтага відэа, таму што яно з'яўляецца відэа віншавання. Я ўжо па-літоўску павіншавала жанчын з 8 сакавіка, з жаночым днём, а зараз віншую таксама і на беларускай мове. Дарагія жанчыны, дзяўчыны, все, хто жаночага роду, віншую вас з жаночым святам. Для мяне яно не столькі такое прям свята, як савецкае разуменне гэтага свята, але для мяне яно як проста жаночы дзень, і менавіта ён у пачатку вясны, 8 сакавіка, практычна толькі тыдзень, як наступіла весна. І таму создаецца такой весенний настрой, жаночий настрой, светлый настрой. И, конечно, гэта можа здавацца странным, што жанчына віншуе жанчыну.
Але нічога ў тым страннага няма. Я лічу, гэта добра. Ну і што? Чаму мы не можам віншаваць адна адну? Я шчыра віншую усіх жанчын з надышэдшай вясной, з добрым настроем. У нас пакуль яшчэ холадна, асабліва увечары. Адчуваецца яшчэ такі марозік. І рака Нярыс яшчэ не прачнулася і не пайшла ў свой рух. Гэта азначае, што вечары і ночы яшчэ такія зімовыя. Але ўсё роўна ўжо, асабліва днём, калі сонечныя дні, адчуваецца дых вясны. І сапраўды мы, жанчыны, як бы асацыіруемся з вясной, з каким-то надыходзячым ужо цяплом і, конечно, з зялёным колерам. Для мяне сакавік является зеленым, ассоциацией с зеленым колером, потому что 17 сакавіка, нагадываю, отбудется День Святого Патрика. И зеленый колер будет самым модным. Тому не забывайте, что менавіта с 8 до 17 это 9, да, праз 9 дзён апранайцеся ва ўсё зялёнае. А пакуль у мяне вот здесь такой тюльпанчик, кветочка у жоўта-блакітных колерах. И, конечно, тому, что тюльпаны з'яўляюцца сімбалямі гэтага жаночага свята вясны 8 сакавіка. Я вас усіх віншую і, конечно, перш за ўсё зычу добрага здароўя. Таму што, ведаеце, з гадамі ўсё ж такі, я раней смяялася, калі зычылі здароўя. А вось зараз з гадамі я ўжо разумею, сапраўды жанчынам патрэбна здароўе. І як па-ангельску есть такое слово stamina, вынослівасць. То бок мець сілу, энергію, добры імунітэт, які мы павінны укрепляць, узмацоўваць, весці больш-менш здаровы лад жыцця, які будзе нам даваць тую энергію, тую моц, сілу, здароўе, якая нам патрэбна для жыцця. Ну, а калі вакол вас няма тых, хто можа стварыць для вас добры настрой, можа вы адна жывеце, і няма каму і нават падарункаў падарыць, альбо нават кветачак, тюльпанаў. І я вельмі люблю мімозу 8 сакавіка, яна жоўценькая. Калі няма нікога, самі сябе схадзіце і купіце, набудьце кветкі, нічога в этом дрэннага нет, паставьте вазочку і стварыце для сябе добры настрой. Ведаеце, а вось жаночы дзень, калі мы думаем, што нас мусяць любіць, там, павінны любіць, ну хто? Тыя, хто вакол нас. Перш за ўсё мужчыны, потым сваякі, сыны, браты, таты, бацькі. Але, ведаеце, я зычу вам любіць саму себя. Таму што акрамя вас ніхто не полюбіць больш, чым вы самі. І я заўсёды кажу, я разумею гэта выражэнне, любіць саму сябе азначае ўсё. І сачыць за здароўем, і за знешнім выглядам, і за тое, каб ваше жыццё было цікавым, напаўняць его хоббімі всякімі і цікавымі справамі, і тым, што вам падабаецца, не тым, што вы павінны альбо мусіце рабіць для кагосьці, а тое, што вам падабаецца рабіць для саміх сябе перадусім.
Так што ось я зычу вам, асабліва жанчынам майго ўзросту, сталага ўзросту, маім равесніцам, крыху старэйшым альбо крыху маладзейшым. У мяне ёсць прыклады ў маім жыцці, што чым старэйшы становіцца чалавек, тым менш у яго застаецца цікавасцяў, інтарэсаў. Ён жыве вось проста так, пасіўна. У лепшым выпадку глядзець тэлевізор, серыялы і нават не сачаць за навінамі, за палітыкай. Асабліва зараз такое адбываецца ў свеце. Ідуць войны, ідуць канфлікты, і гэта немагчыма толькі глядзець адні фільмы. Трэба таксама і слухаць навіны. І не толькі, напрыклад, у каго ёсць садзікі, агародзікі, толькі там штосьці рабіць, але і штосьці для душы. Хаця я нічога не маю супраць, я ведаю жанчын у сваім жыцці, не вакол меня, так, якіх я ведаю, якія маюць вялікую асалоду ад таго, што яны, напрыклад, працуюць на лецішчы. Нават ёсць жанчына, вось муж не хоча, а яна сама перакрасіла ўсе сцены ў доміку на лецішчы, всю мебель абнавіла, падправіла, і паспявае і высаджваць кветкі, і грядачкі рабіць, і за кустамі сачыць. Вось малайчына. І яна, калі ад гэтага мае асалоду, то і добра, гэта і ёсць яе хобі, яе інтарэсы. Галоўнае, каб гэта не было супраць здароўя. Вось там паясніца, галава, ціск і гэтак далей. Вось. А некаторыя, можа, жанчыны любяць, напрыклад, гатовіць. І добра, хай гатовіць, гэта і хобі таксама. Але, ведаеце, ва ўсіх гэтых хобі і інтарэсах можна быць крыху больш крэатыўнымі. Не адно і тое ж заўсёды гатовіць, а, напрыклад, ствараць свае рэцэпты, штосьці дадаваць туды іншыя інгрэдыенты і атрымоўваць новы рэцэпцік і дзеліцца імі з іншымі жанчынамі. Альбо, напрыклад, там на градачках какой-то новый цветок высадзіць, вырасціць. Альбо дома такі планс, домашнія, хатнія цветы, кветкі. Вось так. І, конечно, трэба рабіць практыкаванні. Вось, што я з гадамі, якую выснову, да якой высновы я прыходжу, чым больш стала я станаўлюся. Што трэба, вось все, што рухаецца ў нас, в нашым целе, то бок суставы, они вось так рухаюцца, іншыя, там, мы можем поднимать руки и ноги, можем вращать туловищем. Все, что двигается, нават пальцы рук, пальцы ног, стопы, все, голова, шея, все, что крутится, рухаецца, тым трэба рухаць і круціць, і гэта прыводзіць у руханне. Ось, нават машына, калі ёю не карыстацца, у нее заржавеюць усе дэталі. Вот сапраўды, машына, якая доўга стаіць, яна потым не заводзіцца не толькі ад таго, што няма бензіну, хоць налей там полный бак. Яна не поедзе, таму што ў нее все шарніры, все дэталі, все заржавела, все, смазачка скончылася, яны не рухаюцца і не працуюць. Вось так і наш арганізм. Таму, дарагія жанчыны, не забывайце, што трэба рабіць розныя практыкаванні. І зараз шмат відэо на Ютубе шмат відэо, якія паказваюць розныя практыкаванні для розных часткаў нашага цела.
зараз от, іде шмат рекламы на это тайчи, такие движения, руханье. Так что можно выбрать, что вам згодится. Я, наприклад, те саме гляжу, але я для себе, я подглядываю, а для себе беру тільки некоторые новые практикування, які я ще не робила, і додаю їх до своїх старих, які я роблю уже усе своє життя. Я ще раз, как сказать, Mielos Moteris, дорогие женщины, я ще раз со святом вас, с наступлением весны, сочим за здоровьем, наповняем наше життя цікавими речами і сочим не тільки за здоров'ям, але й за подіями, які відбуваються і у наших країнах, і у сусідніх, і во всім світі. Я ще раз со святом, з 8 Соковика. Суюміс було Маріанна. С вами была Марианна. До следующих встреч. Пока. Не оставляйте женщину одну, чтоб на нее не возводить вину. За смех ее и за беспечный вид, что прикрывает горечь всех обид, чтоб не искать в своих домах следов, чтоб не судить по глупости судов, чтоб не будить сомнения струну. Не оставляйте женщину одну, не оставляйте женщину одну, не оставляйте женщину.